У апошнія гады жыцця Васіля Владзіміровича Быкова мне пашчасціла часта з ім сустракацца і ў Менску, і потым, калі ён быў на чужыне, і ў Нямецчыне, і асабліва тут, у Чэхіі, у Празе. Вось, між іншым, гэта паліца кніжная, гэта паліца з быкаўскай кватэры. Вось заўсёды яго тут стаяў такі фотаздымак, ён выразаў гэты фотаздымак з часопіса Зенона Пазняка. Беларускія ведамасці наклеіў яго на картонку. Это першы ўрад БНР. Стаяў ён так. А вось гэтая кніжка, яна ўжо выйшла пасля смерці Быкова, Быкаў на свабодзе. Выйшла на бібліятэцы Свабода 21 стагоддзя. І тут сабраныя развагі, каментары, інтэрв'ю Быкова, рэпартажы пра яго за апошнія дзесяцігоддзі. Ведаеце, 9 мая Быкаў сустракаў без асаблівай радасці. І мы можам зразумець, чаму. Я зачытаю вам пару цытатаў, спачатку вось такую. Гэта 9 мая 2001 года ён гаворыць: «Здабыўшы перамогу, мы не здабылі свабоды». Быкаў мог параўнаць, як жывуць ягоныя равеснікі, тыя, хто ў 40-х гадах тады падчас вайны ваяваў у амерыканскай, у французскай, у брытанскай арміі, як жывуць ягоныя амерыканскія, французскія, брытанскія равеснікі. Я нават зараз маю на ўвазе зусім не нейкія матэрыяльныя даброты. Ну, скажем, ясна, што у якім-небудзь 62-м годзе 40-гадовы амерыканскі фермер ці там лонданскі рабочы жыў непараўнальна лепш, чым менскі ці новочеркаскі рабочы. У 62-м годзе новочеркаскія рабочыя выйшлі з пратэстам на вуліцы, і гэты пратэст быў расстраляны арміяй. Ведаеце, што яны патрабавалі? Яны патрабавалі знізіць цэны на мяса. Я зараз пра іншае. Я пра ступень свабоды. Амерыканскі фермер быў свабодным чалавекам, а вось савецкі калгаснік, тым ліку ветэран, быў фактычна рабом, прыгонным, ну, па-руску кажучы, крепасным. Моладзь не ведае, а старыя неяк ці то саромецца, ці то не хочуць расказаць, што, вось уявіце сабе, да пачатку 70-х гадоў савецкія калгаснікі, а гэта дзесяткі мільёнаў чалавек, не мелі пашпартоў. Вось проста іх не мелі. І не мелі права пакідаць свае вёскі. Скажем, калі б мой дзед, ну, напрыклад, у 65-м годзе, а дзед быў ветэран, прайшоў всю вайну, быў двойчы паранены, меў баявыя ўзнагароды, калі б ён захацеў у 65-м гэтым годзе паехаць у Менск і пакласці кветкі, напрыклад, на плошчы Перамогі, і патрапіўся міліцыянту, ён бы мусіў бы паказаць гэтаму супрацоўніку міліцыі даведку ад старшыні калгаса ці старшыні сельсавета, што яго адпускаюць там на 3-4 дні з калгаса. Калі б такой даведкі ў яго не аказалася, яго б узялі, пасадзілі там каталажку, не ведаю, далі суткі, адміністрацыйны штраф за парушэнне пашпартнага рэжыму, бо пашпарта ў яго не было. Вось калгаснікі да пачатку 70-х гадоў не мелі права без дазволу пакідаць свае вёскі. Ну, у прынцыпе, ужо ў другой палове 60-х на гэта глядзелі скрозь пальцы, але закон, парадак быў такі. Калі не верыце, проста пагугліце. І што гэта свабода? Што той же самы брат Быкава, які працаваў у калгасе, ці ягоны бацька, яны не мелі права выехаць. Быкаў гэта ведаў. Гэта ж свабода. Я ўжо там не кажу пра выбары, там ці пра свабодную прэсу. Ну і яшчэ адна цытата Быкава. А адабраў гэтую свабоду ніхто іншы, як кумір народаў, вялікі Сталін. І што ў выніку народы атрымалі? Зноў жа тую камуністычную кабалу, тую заняволенасць і галечу. І вось таму Васіль Быкаў напісаў прадмову да артыкула Пазняка пра курапаты. Таму
да антысталінскага па сутнасці артыкула, таму ён быў сузаснавальнікам антысталінскага мартыралога, таму ён быў сузаснавальнікам антыкамуністычнага народнага фронта. Быкаў выступаў супраць таталітарызму, супраць дыктатуры. І вось таму 9 мая 1994 года Быкава ОМОН не пусціў на плошчу Перамогі, бо ён, ветэран вайны Васіль Быкаў, быў у калоне разам з дэпутатамі Беларускага народнага фронта, якія таксама выступалі супраць аднаўлення ў Беларусі сталінскіх парадкаў. А свята Перамогі рабілася ўжо па сутнасці сталінскім. Пройдзе зусім нешмат часу, і лукашэнкаўскія прапагандысты па дзяржаўным тэлебачанні будуць называць Васіля Быкава літаратурным власаўцам і Іванам, які не памятае радства. І ўжо тыя мае равеснікі, хто дамогся ў 91 годзе незалежнасці Беларусі, хто змагаўся за гэтую незалежнасць, адчуюць тое, што адчуваў Васіль Быкаў, які дамогся Перамогі, адчуюць, што гэтую незалежнасць фактычна ў іх таксама адабралі, што гэтай незалежнасцю скарысталіся Лукашенко і тыя, хто да незалежнасці не мелі ніякіх адносінаў, адабраўшы у людзей тое, што ў свой час адабраў у іх Сталін – свабоду. У маім архіве ёсць адзін дакумент, які я захоўваю не толькі як аўтограф Васіля Владзіміровича Быкава, але і як дакумент часу. Я зачытаю вам гэты тэкст. Пану міністру ўнутраных спраў Чэшскай Рэспублікі ад грамадзяніна Рэспублікі Беларусь, пісьменніка Васіля Быкава, заява. У сувязі з тым, што ў Рэспубліцы Беларусь, дзе я нарадзіўся і пражываў да 1999 году, склалася непрыязная для мяне сітуацыя, найперш палітычная, якая не дае магчымасці для маёй прафесійнай літаратурнай дзейнасці і нармальнага існавання, прашу ўрад Чэшскай Рэспублікі прадставіць мне права пражывання ў Чэхіі. Вось гэта прысуд сённяшняму аўтарытарнаму рэжыму ў Беларусі. Не юрыдычны, а палітычны і гістарычны. Ну, а што датычна да 45-го года, да той перамогі, якую прыбліжаў Васіль Быкаў, дык 45-й год сярод іншых урокаў даў яшчэ адзін. Ніякая дыктатура не вечная.